дзяржава, а халера ведаеце, трэба яна нам ці не трэба яна нам. Беларусь была самой советской республикой СССР. Лукашенко такой умный или белорусы такие слабые? Что европейцы, якіх ён описывае, яны не готовы больше змагацца активно за свои каштоўнасці. От битвы за урожай до битвы за урожай. Шо им там национальная идея была? Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучая ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук, наш сённяшні пачэсны госць, гісторык Александр Фрыдман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Спадар Александр, пачну з такой далёкай, можа быць, перад гісторыі. Колькі гадоў таму мы запрасілі з Максам на праграму равіна Рыгора Абрамовича і спыталіся ў яго: вот вы не здзівіліся, што мы вас, равіна, паклікалі шукаць беларускую нацыянальную ідэю? Сказаў: конечно, здзівіўся. Але праз пэўны час уже абсалютна не дзіўным было, што мы запрашаем абсалютна розных людзей, і тут для нас не важна там нацыянальнасць, кроў, колер скуры і гэтак далей. Галоўнае, каб чалавеку балела за Беларусь, ён шукаў, думаў пра яе лепшае будучыню. Потым там быў перыяд, калі нам казалі: а што вы запрашаеце гэтых вот паз'ехаўшых з краіны? Шо ім там нацыянальная ідэя Беларусі? Вот мы тут живем, мы вот павінны пра это думаць, а яны хай сабе там думаюць пра ідэі той краіны, той зямлі, у якой дзе яны зараз жывуць. Але 20-й год змяніў і гэтае стаўленне. Тым не менш, вось вы даўно з'ехалі з Беларусі. У вас за плячыма стаіць такі адмысловы пасвечнік. І вось, нягледзячы на ўсё гэта, хацелася б спытацца, а пра лёс Беларусі, пра будучыню Беларусі, пра, можа быць, нават нацыянальную ідэю для Беларусі. Як даўно вы пачалі задумвацца? Ну, фактычна я ж сувязь з Беларусю ніколі не страчваў. Я сапраўды амаль ужо палову свайго жыцця я правёў па-за межамі Беларусі. Калі я Беларусь пакінуў, мне быў 21 год. Вось, так бы мовіць, маё юнацтва і маё дзяцінства яны прайшлі ў Беларусі. Но паколькі я гісторык і займаюся галоўным чынам усходнееўрапейскімі тэмамі, ну, апошнім часам не толькі усходнееўрапейскімі, але пачынаў-то я сваю кар'еру, уласна кажучы, з усходнееўрапейскіх тэмаў і заўсёды жадаў імі займацца. Для мяне было зразумела, што я і ў Нямецчыне буду спрабаваць займацца беларускімі тэмамі. Калі я пачынаў гэта рабіць, людзей, якія займаліся беларускімі тэмамі, было зусім няшмат. Цяпер ужо, асабліва пасля 20-го года, напэўна, беларускія тэмы гэта самыя папулярныя усходнееўрапейскія тэмы. А 20 год таму гэта ўявіць сябе было абсалютна немагчыма. Гэта была такая вялікая і малавядомая экзотыка, але для мяне гэта было абсалютна зразумела. Бо гэта моя краіна, гэта краіна, дзе я нарадзіўся, краіна, якую я люблю. Гэта хутчэй, напэўна, трохі пафосна, але гэта на самой справе так, за лёсам якой я сачыў, і ўвесь гэты час, ну, часам больш актыўна, часам менш актыўна, але я вось гэтую сувязь з Беларусю я ніколі не страчваў, бо для мяне гэта на самой справе. Усё, што адбываецца ў Беларусі, для мяне было вельмі важна. Гэта для мяне не нейкая такая абстрактная акадэмічная тэма. Калі б было гэта так, ну, я, можа, пісаў нейкія артыкулы і можа б там у нямецкай прэсе нешта там пісаў і наступнае, я б не звяртаўся б да беларускай аўдыторыі. Але я лічу, што ў сённяшнім становішчы галоўнае гэта размаўляць менавіта з беларускай аўдыторыяй. А вось вам з адлегласці, як падаецца, ось пытанне, якое не любяць пэўныя наши беларусы гледачы, але тым не менш, вот як вам падаецца з адлегласці, беларусы як нацыя,
яны склаліся, тому что былі развагі такія, что мы запозненая нацыя і толькі ось там апошнія там можа быть гады займаемся сваім дафармаваннем, что можа быть толькі вось падзеі 20-го года абудзілі нейкая нацыянальная самасвядомасць, а да гэтага как-то вот было беларусам абыякавай, не таму і нацыі можа быть і не было, ці ўсё ж таки даўно яна склалася, ну і мы так прывыклі до того, что мы нацыя, что просто не звярталі да гэта ўвагі. Ну гэта ж развіццё яно ж дынамічнае. Калі б вось беларуская нацыя, так бы мовіць, не склалася, то ў жніўні гэтых падзеяў, у жніўні 20-го года гэтых падзеяў не было. Гэта ж не тое, што гэтыя падзеі сталі пэўным каталізатарам. Гэтыя падзеі абудзілі то, што ўжо ў беларускім грамадстве было. Тое, што цікава, амаль ніхто, напэўна, не бачыў. Ну, я не ведаю ніводнага аналітыка, які чакаў жнівеньскіх падзеяў. Не менавіта рэакцыя рэжыма, тое, што Лукашенко будзе дзейнічаць брутальна, гэта было зразумела. Пытанне толькі тым, як брутальна. А тое, што будуць такія масавыя пратэсты, што Беларусь на самой справе абудзіцца, што людзі будуць пратэставаць, што людзі будуць змагацца за свае галасы. І такі працяглы час, дарэчы, змагацца. Гэта амаль ніхто не чакаў, і тое, што адбылося, гэта сімвал таго, што, напэўна, сапраўды беларуская палітычная нацыя склалася, і гэты працэс, нягледзячы на рэпрэсіі Лукашэнкі, з боку Лукашэнкі, ён працягваецца. Вось такое, напэўна, цікавае назіранне я б зрабіў. Я, паколькі ўжо 20 гадоў жыву ў Нямецчыне, больш за 20 гадоў, 21 год жыву ў Нямецчыне, я і займаюся беларускімі тэмамі у пэўнай ступені, навукова галоўным чынам. Я, в прынцыпе, я ж сачыў за беларускімі асяродкамі, якія тут былі. Ну, за нейкімі больш уважліва, за нейкімі менш уважліва. Ну, гэтыя працэсы, так бы мовіць, яны былі ў мяне на вачах. І вось калі там недзе 10 гадоў таму ці 15 гадоў таму людзі прыязджалі з Беларусі, ці там вучыліся тут, альбо заставаліся, у іх гэтая беларуская ідэнтычнасць, яна вельмі хутка яны яе страчвалі, так бы мовіць, яны пачыналі сябе назваць альбо рускімі, альбо рускамоўнымі, ну, усе гэтыя пазначэнні, якія у той жа Нямецчыне у дачыненні да выхадцаў з былога Савецкага Саюза прысутнічаюць. Пасля апошнім часам гэта змянілася. Людзі, якія прыязджаюць з Беларусі, у іх ужо зусім іншы светапогляд, яны бачаць сябе іншым чынам, яны падкрэсліваюць сваю беларускасць. Так бы мовіць, вось гэты феномен, беларусы, якія падкрэсліваюць адмыслова сваю беларускасць, гэта феномен, які, ну, сапраўды назіраецца пасля 20-го году, і гэта таксама падкрэслівае, што гэтая беларуская нацыя, палітычная беларуская нацыя сфармавалася. Ну і фармаванне яе працягваецца, зразумела. Можно я вот еще как бы просто ваше меркаванне, калі вот вы закранули вот эту тему ідэнтычнасці, такого абыякавага, можа быть, стаўлення, ну, у пэўны перыяд. Вот глядзіце, калі ўзяць, ну, да прыкладу, той же самы еврейскі народ, амаль згубленая мова, амаль страчаная, але зрабілі ўсё для таго, ну, можа быть, высілкамі аднаго па легендзе, можа, не аднаго чалавека, але тым не менш, каб адрадзіць сваю мову, вярнуць сабе сваю мову. Не было дзяржавы. Можна по-рознаму зараз там казаць, у рознага свае погляды, там вот захапілі зямлю там у арабаў, там ці яшчэ другія там вярнулі сабе сваё, не важна, гэта не важна, але зубамі, крывёю выгрызлі сабе сваю дзяржаўнасць. Беларусы. Вот ёсць мова, але не натэна нам і патрэбная, а можа гэта вот і не трэба, вот я прыеду ў горад і вывучу скарэй рускую мову, каб, не дай бог, не падумалі, што я тут беларусы з вёскі. Дзяржава, а халера, ведаеце, трэба яна нам ці не трэба яна нам тая дзяржава, там, і здаўна, там, 18-й год возьміце, да, стварылі БНР, да, быў слуцкі збройны чын, але большасць людзей такія, ну, вот халера ведае, трэба нам тая рэспубліка.
не трэба, і зараз вот СССР такую краіну развалілі, вот все ж такое. Что такое, адкуль, вот что, якая там лишняя хромосома ў галаве там ці дзе што перашкаджае, каб вот, ну как бы годнай і здаўна быць, а не вот там, ну что адбываецца? Ну тут прычыны яны ж відавочна гістарычныя. Беларусь была самай яе і гэтай падкрэсліваецца ў розных навуковых даследаваннях і слушна падкрэсліваецца. Беларусь была самай савецкай рэспублікай СССР. І у савецкі час было зроблена ўсё, каб беларусы паступова страчвалі сваю ідэнтычнасць. І гэта на самой справе адбывалася. Ну як бы не цалкам страчвалі, яна рабілася такой савецкай альбо беларуска-савецкай. І з арыентацыяй, безумоўнай арыентацыяй на Маскву і без уяўлення, што магчыма жыць нейкім чынам без Масквы. Потым адбыўся 91 год. У пэўным сэнсе ну гэта ж было з усімі краінамі, і з Украінай тое ж самае рабілася. Ну там можна там сказаць, і з Прыбалтыкай спрабавалі рабіць, да, вот пазней пачалі, але таксама рабілі з усімі іншымі краінамі. Таксама вось гэтае было, што вот адрынуць гэтыя нацыяналістычныя розныя там эти вот аджыўшыя сваё предрассудкі, і вот адзін народ там з усімі так было. Чаму вот з беларусамі лягчэй з усіх атрымалася? Ну, па-першае, у савецкі час гэта атрымалася лягчэй за ўсё, бо культурная розніца, напрыклад, і ментальная розніца паміж беларусамі і рускімі, напрыклад, яна куды меншая, чым розніца паміж там літоўцамі і рускімі. І да таго Беларусі большы час знаходзілася, я маю на ўвазе савецкую Беларусь, пад бальшавіцкім і раней пад расійскім кіраваннем іншае. І вопытаў незалежнай дзяржавы, калі у тых жа прыбалтаў, ён быў куды большы. Там гэтыя 2 дзесяцігоддзі, міжваенны перыяд, так, гэта, мабыць, з гістарычнага боку, з пункта гледжання невялікі час, але гэта вопыт, які ў іх быў, ім было на што абапірацца. У Беларусі такога вопыта ў такой ступені не было. Гэта першае. Па-другое, і палітыка саветызацыі, яна была асабліва моцная. Супраціўленне саветызацыі і ў культурным накірунку яно было ў Беларусі куды больш слабым, чым у іншых рэспубліках Савецкага Саюзу. А калі мы вось так вернемся ў 90-е ці рушым у 90-е, то ў Беларусі палітычна неверагодна не пашанцавала. Тое, што адбылося ў 94 годзе, ну, можна, калі паглядзець там на іншыя еўрапейскія краіны, так, у 90-е гады у розных постсавецкіх краінах і посткамуністычных краінах да ўлады прыходзілі розныя людзі. Напрыклад, там была ж гісторыя ў Славакіі з Владзімірам Мечерам, гісторыя, якая адкінула Славакію на пэўны час у сэнсе еўрапейскай інтэграцыі. Але славакам і у іх атрымалася гэта пераадолець. Гэты перыяд у іх не зацягнуўся. Яны былі больш далёкія геаграфічна і палітычна ад Расіі. І таму вось гэтыя аўтарытарныя тэндэнцыі, якія там былі, яны былі ўсё ж такі пераадолены, і гэтыя краіны так ці інакш выйшлі на свой еўрапейскі шлях. А ў Беларусі зусім не пашанцавала. Чалавек, які прыйшоў у 94 годзе да ўлады, ну, нават я быў падлеткам, але я вельмі добра памятаю гэтыя часы. Ну, калі і ў маім асяродку былі людзі, ну, абсалютна незадаволеныя. Ну, ніхто не лічыў, што гэта вось такая катастрофа, ну, тое, што гэта дрэнна, гэта было відавочна. Ну, людзі лічылі, ну, хорошо, ну, там нейкі пэўны час ён там захавае ўладу. Ну, можа, калі атрымаецца, ён прасядзіць там гэты адзін срок, але потым будуць выбары, і беларусы змогуць усё ж такі атрымаюць яшчэ адну магчымасць зрабіць выбар. Ну, хто мог ведаць, што гэта захаваецца на такі працяглы час, і што гэтага чалавека атрымаецца выбудаваць сістэму, неасавецкую сістэму, і змяніць прынцыпова накірунак развіцця Беларусі. Такой вопрос. Это Лукашенко такой умный или белорусы такие слабые?
Вот, Обыяковые ли? да, или безразличные к демократии. Вот в чем курица или яйцо? Что раньше? Это Лукашенко гений или белорусы настолько безразлична демократия, свой язык, свой суверенитет, что, в общем, даже вот, что им, в общем, любой человек может у них это забрать? Ну калі мы паглядзім вось на гэтую канкрэтную сітуацыю у 94 годзе і другая палова 90-х гэта быў чалавек, які казаў тое і рабіў тое, што жадала на той момант большасць беларускага насельніцтва. Так бы мовіць, выбор на карысць Лукашэнкі гэта быў і эмацыянальна, але чым далей, тым больш і рацыянальны выбор беларусаў. Беларусы так, тут трэба адкрыта казаць, бо беларуская большасць беларускага насельніцтва паводзіла сябе, будзем казаць, значная частка насельніцтва лепш, паводзіла сябе досыць пасіўна, і таму Лукашэнкі атрымалася тое, што атрымалася. Вось мяне у жніўні 20-го года да сённяшняга дня, мне, дарэчы, гэта вельмі здзіўляе, калі вось пераасэнсаванне лукашэнкаўскага перыяду адбываецца толькі пасля жніўня 20-го года. Мне такое часам адчуванне, што вось людзі абудзіліся і пачалі разумець, што гэта за чалавек, як ён кіруе, што ён робіць. Але у прынцыпе так адбываецца радыкалізацыя рэжыма, але прынцыпова гэты рэжым такі ж, як быў у другой палове 90-х. Лукашенко асабліва за гэты час не змяніўся, як паказваюць апошнія падзеі. То есть можно ли сказать, что на месте Лукашенко мог оказаться любой желающий человек стать тираном, и любой человек, желающий с тираном, оказавшись в кресле президента Беларуси, он мог бы забрать у белорусов демократию, и белорусы об этом бы никак особо не сожалели бы. Ну, и опомнились бы только там через четверть столетия. Ну, мне падаецца, што беларускае грамадства ў сярэдзіне 90-х гадоў гэта і маі ўласныя ўражанні ад той эпохі, ну і так бы мовіць, гэта яшчэ і погляд гісторыка праз столькі гадоў. Мне падаецца, беларускае грамадства у той момант знаходзілася ў вельмі такім аморфным стане. Так, былі людзі, якія з першага дня пратэставалі супраць Лукашэнкі, і там і ў 95-м годзе былі пратэсты супраць яго рэферэндума, ў 96-м годзе іншае. Гэта ўсё вядома, пратэсты былі, але ўсё ж такі відаць, гэта была меншасць, актыўная меншасць, якая ў тыя часы пратэставала супраць Лукашэнкі. Як мне сёння падаецца, беларускае грамадства ў той момант знаходзілася ў такім, так бы мовіць, пасіўным становішчы, што і іншы чалавек, які б на месцы Лукашэнкі ўзяў бы ўладу ў 94 годзе, ён меў усе шансы перафармаваць гэтае грамадства. Гэта ўсё гіпатэтычныя рэчы. Што было б, напрыклад, з беларускім грамадствам, калі ў 94 годзе на выбарах сапраўды перамог Зянон Пазняк, і гэтая нацыянальная палітыка, прыхільнікам якой з'яўляецца Пазняк, пачала бы ажыццяўляцца. Ці прынялі бы беларусы гэтую палітыку, ці пачаліся б нейкія моцныя пратэсты? Ну, гэта гипотетичное пытание, конечно. И еще тогда одно гипотетический вопрос. Если бы Борис Николаевич Ельцин вместо того, чтобы удерживать Чечню, отдал бы ей независимость, отпустил бы ее на свободу, ну и там каких-нибудь еще кавказцев вместе с ними, а вся эта армия, которая стояла в Грозном, двинулась бы в Минск, белорусы бы насколько легко приняли бы возвращение в Советский Союз? Возвращение в Советский Союз, возвращение в Российскую Федерацию, возвращение обратно под власть Москвы.
Ну гэта конечно зусім цяжкае такое гипотетычное пытанне. Ну, смотрите, просто вы говорите, что общество пассивное, общество, оно настолько пассивное и настолько не следит за делами, которые у нее там в республике происходят, что, в общем, даже такой смешной на самом деле этнографический персонаж, как Александр Григорьевич Лукашенко, может отнять у этого общества демократию, может стать тираном. Ну, если так людям безразлично вот их собственная страна, как они управляются, вообще, что им все равно, что у них в стране происходит, то, может быть, и возврат обратно под власть, под покров Москвы они бы приняли легко. Ну тут яшчэ можна задаць пытанне, а ці патрэбна было, а ці жадалі беларусы на самой справе ў другой палове 90-х гадоў дэмакратыі, бо ўсё гэта выбудоўванне дыктатуры, якая праводзіла, так былі пратэсты, але ўсё ж таки трэба сказаць, што Лукашэнкі з маскоўскай дапамогай, зразумела, але і у яго гэта атрымалася. Значыцца большасць беларусаў прынамсі супраць знішчэння дэмакратыі у краіне не пратэставала. Калі вярнуцца да вашага гіпатэтычнага пытання, яно вельмі цікавае, бо гэта вось такі тэарэтычны сцэнарый, які я ўжо на працягу, напэўна, апошніх 20 гадоў абмяркоўваю з маімі беларускімі сябрамі, якія вось асабліва кажуць, што за незалежнасць беларусы будуць змагацца да апошняга. Праўда, я гэтыя рэчы чуў у 2005, я гэта чуў у 2010, чуў у 2019. Трэба спадзявацца, што да такога становішча справа не дойдзе, калі там будуць уваходзіць расійскія вайска, ці будзе просто наўпрост знішчацца незалежнасць. Тут можна паспрачацца пра тое, якая ступень незалежнасці ў Беларусі ёсць сёння, але вось калі нават фармальна будзе знішчацца беларуская незалежнасць, і Беларусь павінна будзе такі план увайсці у Расію, там кшталту канфедэрацыі альбо стаць часткай Расіі. Ці будзе сёння у Беларусі супраціў пасля гэтага, супраць гэтага? Сёння, напэўна, супраціў будзе, можа нават і сур'ёзны супраціў будзе. Тады ў тыя часы другая палова 90-х, мне падаецца, сур'ёзнага бы супраціўлення не было. Я думаю, что тут, каб адказаць на пытанне Максіма, дастаткова прыгадаць, памятаеце той рэферэндум па тым, ці згодныя там з развалам СССР, там ці як ён там называўся гэты рэферэндум, і як прагаласавалі беларусы? Так. Яны прагаласавалі ўсе супраць развала СССР. Так что вот фактычна, гэта тыя часы змяніліся. Калі мы зараз кажам пра тое, што ўсё ж таки там з 19-го, з 20-го года, але беларусы пачалі мяняцца, для іх стала больш важна ўсё ж таки пытанне ідэнтычнасці, пачалі сабе вяртаць тое, што было некалі страчанае, ці пачалі яны вяртаць нейкую там, можа быць, раней сфармуляваную, недзе там закладзеную нацыянальную ідэю, ці яны спрабуюць, можа быць, фармуляваць яе зараз наноў? Альбо ўвогуле, можа, не задумваюцца пра гэта? Ці бачыце вы нешта вот у гэтым кірунку, ідзе нейкая думка? Мне падаецца, што вось такія рысачкі яны былі у мінулым годзе, недзе ў жніўні ці ў верасні, калі у вялікай колькасці людзей, асабліва, дарэчы, у тых, хто знаходзіцца за мяжой, бо, як мне падаецца, ўсё ж такі людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны з самага пачатку былі ж настроены больш скептычна адносна хуткага сканчэння эпохі Лукашэнкі. Але ў той час сапраўды вось былі гэтыя ўжо разважанне, што вось нейкім чынам Лукашенко праз пэўны час ён сыдзе, ён вымушаны будзе сысці, і трэба будзе выбудоўваць новую краіну, пачнецца постлукашэнкаўская эпоха, і разважанні пра тое, якая можа быць Беларусь у постлукашэнкаўскую эпоху, яны на самой справе, я ў прыватнасці гэта назіраў. Сёння гэтае пытанне яно адышло на другі
другі план, паколькі Лукашенку удалося задушыць пратэсты і ўмацаваць сваю ўладу, зразумела, з расійскай дапамогі. Ён знаходзіцца ва ўладзе і пакуль не бачна, каб ён там праз месяц, праз 2 ці праз 3 месяцы сышоў ці страціў гэтую ўладу. Таму гэтае пытанне пра будучыню яно амаль не ставіцца. Гаворка ідзе пра тое, як я гэта назіраю, што вось якім-то чынам павінна скончыцца эпоха Лукашэнкі. А потым вось тое, што я назіраю, людзі разважаюць шмат пра тое, як будуць пакараныя тыя людзі, якія здзейснялі свае злачынствы пасля жніўня 2020 года і гэтак далей. А вось што будзе на самой справе ў будучыні, якой будзе Беларусь, якія будуць адносіны з Еўразвязам, якія адносіны будуць з Расіяй, якая будзе палітычная сістэма, якая будзе дзяржаўная мова, якія могуць узнікнуць палітычныя партыі і гэтак далей. Гэта ўсе пытанні, гэта безумоўна важныя пытанні, але пакуль, мне падаецца, яны сваю рэлевантнасць, так бы мовіць, страцілі, асабліва на гэтую тэму ніхто не разважае. А гэта праблема, там, я не ведаю, бяда беларусаў як нацыі, што яны не разважаюць, не плануюць такія вот, не думаюць нешта далёка наперад. Ці ўсё ж таки, как бы гэта нармальна, трэба вырашаць надзённыя пытанні, а пра нешта такое далёкае думаць, калі вот гэтыя пытанні будуць вырашаны. Маўляў, нацыянальныя ідэі могуць быць кароткатэрміновыя, вось на бліжэйшыя, там, скажем, год зваліць рэжым, потым яшчэ на год, там, я не ведаю, адбудаваць эканоміку, а там уже там глядзіш праз 5 гадоў, як казаў Бабарыка, ўжо падумаем мы пра адраджэнне беларускай мовы. Ад бітвы за ўражай да бітвы за ўражай. Сапраўды, таксама мысліць, так зразумела можна, але гэта не асабліва такі варыянт з добрымі перспектывамі, бо на самой справе трэба дакладна ведаць, што павінна адбыцца ў Беларусі. Хутчэй кажуць, тыя, хто мяркуюць нешта ў Беларусі вырашаць пасля Лукашэнкі, што яны павінны ведаць, чаго яны жадаюць, бо Беларусь знаходзіцца сапраўды ў вельмі такім цяжкім геапалітычным становішчы, і тут крок у адным накірунку, крок у другім накірунку, і можна на самой справе страціць галоўнае. Так, што значыць галоўнае? Беларускую незалежнасць. Але з другога боку, гэта ў сённяшніх умовах, калі людзі знаходзяцца пад гэтай дыктатурай, калі яны знаходзяцца пад такім прэсам, цяжка чакаць ад людзей, каб яны там будавалі нейкія планы на тое, што будзе пасля Лукашэнкі. Калі я разважаю, напрыклад, абмяркоўваю гэтае пытанне з людзьмі, якія жывуць у Беларусі, што будзе пасля Лукашэнкі? Будзе, калі-небудзь будзе гэты час пасля Лукашэнкі, будзе, зразумела, іншая рэчаіснасць. А якая яна будзе? Якой павінна быць вось гэтая Беларусь будучая, Беларусь постлукашэнкаўская? І вось калі ты задаеш гэтае пытанне, на гэтае пытанне вельмі рэдка можна там сустрэць нейкі сур'ёзны адказ. А вам не кажется, что это какая-то культурная белорусская штука? Они не думают на будущее, не думают о том, как будет выглядеть их страна там через 100 лет. Это вот как-то вот их культура так устроена, что долгосрочные планы, они, их не строят никогда. Мне падаецца, што гэта ўжо такі сусветны тренд. Калі я назіраю гэта ў Еўропе, калі вы запытаецеся нават у нямецкіх ці нават польскіх ці швейцарскіх, французскіх інтэлектуалаў, як будзе выглядаць тая ці іншая еўрапейская краіна праз 20, 30, 40 гадоў, у іх звычайна таксама няма сур'ёзнага адказа. Гэта ўсё такія вельмі кароткатэрміновыя рэчы цяпер. Гэта, напэўна, такі ўжо сусветны тренд, і не толькі беларускі тренд. Што тычыцца Беларусі, то тут ёсць, конечно, своя... Слушайте, извините, я перебью по поводу французских интеллектуалов. То есть у вас в самом деле есть знакомые французские интеллектуалы, которые вот могут пожать плечами и сказать, ну ладно, вот будем частью Китая.
И на этом закончится вся французская культура. В общем, будем вот колонией Китая в Европе. Почему нет? Ну, так сложится, так бог с ним. Или вот тоже пожмут руками и скажут, ну вот будем вот арабами, станем, перейдем все, примем в ислам, вот как вот в романе у Мишеля Эббика «Покорность». И вот будем, вот прям в самом деле вот так вот все плохо. То есть либо китайцами будем, либо в ислам перейдем все. То, что Ульбек описывая у сваім романе, это такі, ну, гэта свайго кшталту інтэлектуальная правакацыя. У Францыі гэта вельмі модна рабіць такія інтэлектуальныя правакацыі, каб выклікаць дыскусію. І яму гэта вельмі падабаецца. Тут пытанне ж у тым, што тое, што апісваецца, гэтыя сцэнарыі, напрыклад, новай культуры, там панаванне сусветнае, несусветнае панаванне, гэта дрэнны тэрмін, дамінацыя Китая, гэта ўсё ж такія цалкам рэалістычныя сцэнарыі, і зразумела, што падзеі могуць разгортвацца такім чынам, гэта магчыма. А што тычыцца Китая, ну сапраўды ёсць такія еўрапейскія інтэлектуалы, якія кажуць, ну так, вось кітайская дамінацыя, так будзе, нічога з гэтым не зробіш. Ёсць толькі адзіная надзея на тое, што Кітай нейкім чынам зробіцца дэмакратычнай краінай. Такі песімізм, такія погляды, яны прысутнічаюць. Вось вы узгадалі Ульбека. Адна з галоўных ідэяў, якая у яго рамане прасочваецца, яна складаецца ў тым, што еўрапейцы, сённяшнія еўрапейцы, ну ён апісвае французскі выпадак, французскі кейс, але ж гэта справа не толькі у Францыі. Такі ж раман можна было б напісаць пра Бельгію, Нідерланды ці іншую еўрапейскую краіну. Галоўная ідэя для мяне ў гэтым рамане, галоўная зусім не гэтыя розныя ісламскія рэчы, якія ён апісвае, а тое, што еўрапейцы, якіх ён апісвае, яны не гатовы больш змагацца актыўна за свае каштоўнасці. Што можа скласціся такая сітуацыя, у якой еўрапейцы, як ён апісвае ў гэтым рамане, паступова адварочваюцца ад сваіх уласных дэмакратычных каштоўнасцяў, альбо не гатовыя больш актыўна за іх змагацца. І гэта на самой справе такая вельмі апасная рэч, але яна назіраецца ў Европе. Гэта так. Можно сказать, что вот вы в Европе живете, как вы сказали, 20 лет. Можно сказать, что вы наблюдаете за эти 20 лет медленную белорусизацию Европы. В общем, звычайный француз, звычайный немец, звычайный бельгиец. Вот 20 лет назад это все-таки был европеец, для которого ценности были важны, а сейчас это вот такой померкованный, в общем, немец, померкованный этот самый француз, и им, в общем, вот как бы вот все равно, как дальше все будет. И если будем под Китаем, то вот покорность, значит, будем под Китаем. Ну, так склався лёс. А что робить? То есть Европа белорусизируется? Ну, я б так далёка бы не заходзіў, конечно, але... Ну, извините, но в Минске интеллектуалы часто говорят о том, что Минск — это, в общем, лаборатория будущего для всей планеты, и что, в общем, Париж, Лондон, Нью-Йорк, все они рано или поздно превратятся в Минск, в пустые города, в котором проживают депрессивные жители, депрессивные, саркастичные, безинициативные, вот, которыми управляют какие-то смешные вот, усатые персонажи, абсолютно случайные. И они от них страдают, никак не объединяются друг с другом, и жизнь их проходит в грусти, тоске, депрессии и разъединении и одиночестве. Ну, гэта такі прямо сцэнар для новай кнігі Ульбека, я б сказаў бы. Ну, калі ўзяць усё ж такі, вось, калі вярнуцца да таго, з чаго мы пачыналі, вось гэта, можа, не дэпрэсія, я б нават не сказаў бы, што гэта дэпрэсіўнасць. Гэта ж пытанне, напэўна, волі.
волі і жадання змагацца за ўласныя дэмакратычныя каштоўнасці. Але вось сёння у Еўропе ёсць такая пэўная тэндэнцыя да кампраміснасці, так бы мовіць. Ну вось ёсць, напрыклад, там нейкая аўтарытарная альбо антыдэмакратычная тэндэнцыя, яна нам зусім не падабаецца, так не павінна быць, але калі мы пачнем супраць гэтага актыўна змагацца, ну гэта узнікаюць пытанні бяспекі і іншае. Таму ёсць сапраўды там тыя ж інтэлектуалы альбо навукоўцы, якія на пэўныя тэмы яны больш просто не размаўляюць і не пішуць, бо гэта досыць рызыкоўная рэч. Тут трэба адзін момант зразумець. У Еўропе няма такіх тэм табу, няма тэм, пра якія нельга пісаць, нельга гаварыць. Вы можете пісаць і гаварыць усё, што заўгодна. Гэта ўвогуле не пытанне. Пытанне ў тым, што у вас пасля таго, як вы гэта напішаце, у вас могуць узнікнуць праблемы не з дзяржавай. Дзяржава вас чапаць не будзе. У вас могуць узнікнуць праблемы з рознымі, напрыклад, плынямі ў грамадстве і іншае. Такое можа сапраўды быць. Ну, напрыклад, калі нехта там пачне вельмі жорстка крытыкаваць іслам і ўсё, што звязана з ісламам, ну, гэта не забаронена. Калі ласка, можна крытыкаваць любую рэлігію, але калі ты гэта робіш і абражаеш рэлігійныя пачуцці мусульманскага насельніцтва, то ты, зразумела, рызыкуеш. Бо хапае людзей, якія жадаюць адпомсціць, якія лічаць такія рэчы абсалютна недапушчальнымі. Калі мы вось возьмем гэту французскую гісторыю з часопісам Шарлі Эбдо, зразумела, яны могуць гэта друкаваць. Любыя карыкатуры, праблем гэтым няма. Праблема ў тым, якую цэну, які кошт ім прыходзіцца за гэта, прыйшлося ім за гэта заплаціць. Давайте ўсё ж таки да нацыянальнай ідэі. Глядзіце, калі глядзець зараз, ну, глобалізацыя, вот неяк так размываюцца вось межы этнасаў, тут людзі паміж сабой неяк камунікуюць, усё там межаў ужо асабліва і ў краінаў няма, плюс ужо там і мовы так неяк так сякаюцца там адна з другой. Ну і кажуць, што вот трэба ўсё ж такі ісці да чалавека будучага, які можа быць такі, как бы, нема ў яго такога свайго нейкага такого вузкага нацыянальнага такого прамежку, якім ён павінен трымацца. Так можа беларусам і не трэба думаць там пра нейкія там вот вяртанне каштоўнасцяў, там нейкая распрацоўку нацыянальнай ідэі, даганяць той увесь еўрапейскі свет, усе еўрапейскія краіны, якія даўно там ужо можа прайшлі гэты этап фармулявання нацыянальных ідэй і забыліся пра іх. Кажуць, а мы не будем вас даганяць, мы вот раз, і як вы зараз вот нараўні з усімі, без усялякіх там нацыянальных ідэй, глобальны свет вот с одной мовой, там двумя там китайскими, английскими, там те что-нибудь. Ну вот такое вот. Ці все ж таки она трэба нам? Ну, мне падаецца, што найлепшым было спалучэнне нацыянальнага, назовем гэта так. Мне гэты тэрмін не асабліва падабаецца, але пакінем гэты тэрмін нацыянальнага і глобальнага. Ніхто ж не мешае людзям у Беларусі быць беларусамі, мець беларускую ідэнтычнасць, будаваць беларускую культурную прастору, выкарыстоўваць беларускую мову і адначасова быць часткай глобальнага свету. Калі чалавек дома размаўляе на беларускай мове, ці там у нейкім, ну, у культурным асяродку знаходзіцца беларускім, што яму перашкаджае адначасова валодзіць іншымі мовамі і ўдзельнічаць у міжнародным, глобальным, інтэлектуальным, эканамічным і іншых працэсах. Адно зусім не выключае другое. І акрамя таго, калі ўжо мы звернемся да Беларусі, то мы тут размаўлялі пра еўрапейскі шлях, пра еўразвяз. А хто кажа, што гэта менавіта той накірунак, які жадаюць беларусы. Увогуле, в сённяшняй сітуацыі беларусы павінны ўрэшце атрымаць магчымасць вырашыць, якімі яны іх жадаюць быць.
яны павінны атрымаць магчымасць абраць прэзідэнтам таго чалавека, якога яны жадаюць быць, і адпаведна будаваць краіну такім чынам, якім яны жадаюць, як яны гэтага жадаюць. А што на самой справе жадаюць беларусы, гэта пакуль не вельмі зразумела. Пакуль мне зразумела толькі адное, што большасць беларускага насельніцтва жадае, каб скончылася эпоха Лукашэнкі. Што будзе пасля, гэтае пытанне яно застаецца адкрытым. Мне падаецца найважнейшы момант на сёння, каб беларусы ў рэшце-рэшт атрымалі гэтую магчымасць вырашыць уласнымі рукамі свой лёс. Слушайте, я думаю, что вырашить властными руками свой лёс для белорусов — это получить возможность работать в Европе. Ну, вот трудовая виза, чтобы получалось легко, как у болгар. И я думаю, на этом все, возможно, все закончится, нет? Ну, мне тут на самой справе цяжка прадказаць. Сапраўды, вы ўзгадалі гэты балгарскі прыклад, ці можна ўзгадаць там румынскі прыклад. Так, людзі атрымліваюць магчымасць працаваць у Еўропе, і гэтых людзей, якія іх хапае. Но мне цяжка сказаць, ці жадаюць на самой справе значная колькасць беларусаў. Добра, ўсё ж таки вот уявім сабе, што гэтае жаданне, мара аб сканчэнні эпохі Лукашэнкі здзейснілася, вот скончылася эпоха, і тут беларусы абралі там сабе новага прэзідэнта, вырашылі, мы тут зараз будзем будаваць новую краіну, раптам раз пачесалі патыліцу, а якая ж нацыянальная ідэя, вот што ж нам вот зараз рабіць? І тут Александр Фридман: а вот у мяне ёсць да вас прапанова, нацыянальная ідэя ад Александра Фридмана. Якая яна? Ну, гэта ўсё ж таки, гэта вельмі цяжкае пытанне. Еўрапейская, дэмакратычная, вольная краіна. Еўрапейская дэмакратычная вольная краіна, пра там нейкія, я не ведаю, там каштоўнасці нацыянальныя, там моўныя, культурныя, гістарычныя, пакуль так как бы размова не ідзе, каб не правакаваць. Не, у мяне есть уяўленне, і калі мы ўзнімем умоўнае пытанне, то для мяне гэта шчыра кажуцца зразумела, у беларускай дзяржаве павінна быць толькі адна дзяржаўная мова, і гэта мова беларуская. Іншае пытанне, як зрабіць тое, каб гэтая мова сапраўды стала мовай пераважнай большасці насельніцтва. Ну тут бы я ўсё ж таки спрабаваў бы праводзіць вельмі асцярожную палітыку, бо мы ўсе ведаем, наколькі зрусіфікавана беларускае насельніцтва, але гэта не значыць, што трэба ісці там на такія вялікія кампрамісы і адмаўляцца, напрыклад, ад беларускай мовы як дзяржаўнай мовы. Такая мэта павінна быць. Кіраўнік дзяржавы павінен размаўляць на беларускай мове. Павінна быць падтрымка, усебаковая падтрымка беларускай культуры. Для гэтага існуе беларуская дзяржава. Але тут трэба да гэтага пытання трэба ставіцца, мне падаецца, ўсё ж таки прагматычна, бо можа быць палітызацыя гэтага пытання, якая будзе выкарыстана супраць Беларусі. І гэта было б на самой справе вельмі дрэнна. Ну і цяжка прадказаць, якая ўсё ж таки будзе рэакцыя насельніцтва. Але мне падаецца, вось назіраючы на тым, што адбываецца апошнім часам, што нават калі беларуская дзяржава, пасля лукашэнкаўская дзяржава стане на шлях беларусізацыі, мягкай беларусізацыі, тым больш актыўнай беларусізацыі, такога пратэсту не будзе. Бо мне падаецца, што сёння значная колькасць беларускага насельніцтва ўжо гатовая ўспрыняць вось гэтую беларусізацыю. Ну что ж, я думаю, что гэтага дастаткова. Нацыянальная ідэя ад Александра Фридмана, еўрапейская дэмакратычная вольная Беларусь з прэзідэнтам, які гаворыць па-беларуску, а людзі ж беларусы любяць прыклад такі, калі вот прэзідэнт, які ім падабаецца, і ён гаворыць па-беларуску, это модна, то і как бы астатнія подтянутся.
пачну з міністра, ўсё астатняе вот вам і мяккая беларусізацыя. Дзякуй вялікі, Александр Фридман. Вось такі падаруначак маю для вас з удзячнасцю за гэтую размову. Кубачак ад праграмы Ідэя X, Еўрарадыё, крамы Сымбаль-Бай. Пры сустрэчы спадзяюся вам перадаць, альбо вы да нас, альбо мы да вас, але неяк сустрэнемся, спадзяюся. Александр Фридман, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, Еўрарадыё, праграма Ідэя X. Слухайце і глядзіце нас.